Калюн! Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Уоллес ды Лун, дядька Гары тут, матуля, татуля, всі разом ми і ти. Гай! Разом з Хамфом спявай. Хамф і Жудастік. Аднойчы мама размаўляла з сяброўкай па тэлефоне, а Хамф глядзеў тэлевізар. Хамф любіў мульцікі з песнямі. Часамі ён спяваў і танцаваў разам з героямі. Я пацалую, а потым патанцуем, паскачам, спяём і адпачнём. Але мульцік скончыўся, а пачаўся іншы. Хамф такога яшчэ не бачыў, і гэты мульцік Хамфу не падабаўся. Які Жудастік! Мама выключыла тэлевізар. Яна ўжо не размаўляла па тэлефоне. Мама, там паказвалі Жудастіка. Хамф, не трэба глядзець розных жудасцікаў па тэлевізары. Але я не ведаў, што будзе так страшна. Ну нічога, цяпер усё добра. А яшчэ Лун прыйдзе пагуляць. Я толькі што размаўляла з яе мамай. Добра? Добра. Хамф застаўся гуляць, а мама пайшла рабіць штосьці сваё. Але Хамф усё ўспамінаў пра Жудасціка. Ён не бачыў жудасцікаў раней. А што, калі такі ёсць і ў ягонай кватэры? Пад крэслам жудасціка не было. Пад канапай жудасціка таксама не было. Але была смярдзючка. Яна трошачку нагадвала тост, але не зусім таго колеру. Вітаю. Вітаю. Вітаю, Хамф. А што ты робіш? Я шукаю тут Жудастіка. О, і як? Знайшоў? Не, але я знайшоў смярдзючку. Хамф, як брыдка. Хутенька выкіне яе ў сметніцу. І Хамф панёс смярдзючку на кухню, каб кінуць у сметніцу. Спадзяюся, у сметніцы не сядзіць Жудастік. Сядзець? Не. А цяпер памый ручкі, Хамф, пасля таго, як патрымаў смярдзючку. А ў ванне Жудастік можа быць? Не ведаю. У ванне Жудастіка няма. У ракавіне Жудасціка няма, Хамф. Але ёсць нешта мокрае. Гэта сурветка для тварыка. Трэба павесіць, каб высыхала. Потым Хамф з Лун пайшлі гуляць у пакоі. Пад ложкам Жудастіка няма. У скрыні Жудасціка няма. І за фіранкамі Жудастіка няма. Здараецца, жудасцікі ўцякаюць, калі іх пачынаеш шукаць. Пад крэслам ёсць жудасцік? Не, але тут нешта мяккае. Нагадвае маю старую машынку, толькі больш мяккае. Гэта пыл. Гэта і ёсць мая машынка. Хамф вельмі ўзрадаваўся.
Ён адшукаў сваю старую машынку і не знайшоў аніводнага жудасціка. Увесь вечар ён гуляў з Лун. Яны размаўлялі машынкамі. Вітаю, містер Гудзелка. Вітаю, місіс Бі-Бі-Бі. І спявалі песенькі са слоў, што самі выдумлялі. Пакі я сумутую, А лютом це шануєм. абвіхнём. І зусім не ўспаміналі пра жудасціка. Позна вечарам Лун крыху стамілася. Таму яны прыселі разам паглядзець тэлевізар. Першы мульцік быў вельмі вясёлы. Але потым пачаўся іншы. Вось ён! Гэта жудасцік! Гэта кракадзіл. Ой, не хачу, каб жудасцік рабіў хрус-хрус-хрус. Мне не падабаецца, калі хрус-хрус-хрус. У Хамфа з'явілася думка. Ён нешта ўспомніў. Ура! У вас усё ў парадку? Мама! Жудасцік жыве толькі ў тэлевізары. І я ведаю, як яго прагнаць. Проста выключыць. Я думаю, цяпер паглядзім штосьці іншае. Файная ідэя. Мама Хамфа пераключыла на іншы канал, а там ішоў вельмі вясёлы мульцік. І Лун заснула. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Асабістая падзяка Яўгену Бараноўскаму, Андрэю Дубянецкаму, Валерыю Ваяйкову, Стасу Мельгую, Валерыю Савіцкаму, Іллю Гуцалюку, Захару Жамойдзіну, Арэне Валацько, Максіму Кузьмічу, Аляксею, Вадзіму Зеньку, Геннадзю Сарана, Александры Савіцкай.